Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание Топа. Салют, Маша! Какое Топочка? Маша, а ты коли-небудь отправлялася у зимовую спячку? Не, Николи. Я ж не медведик. Маша, это твоя зорная гадина. Ты зараз же ляжешь у спячку. Так, вось тебе мягкие подушечки и... и ковдрочка. Стоп. А растлумач, калі ласка, навошта мне отправляться у спячку? Ну як навошта? Ты адчуеш сябе сапраўдным медведем. А калі не хочаш медведем, тады прынцэсай на горошине. Топа, а ты сам до спячки готовы? Маша, ну не стой на место, отправляйся у спячку. Давай. Добрый вечер, Маша. Ой, привитание, Яночка. А ты куды? А меня Топа попросил Отправиться замест яго ў спячку? про тое, што спячка будзе замест яго, мне ён нічога не гаварыў. І не скажа. Маша, не вядзіся на топовыя хітрыкі. А ты могла. Які топы нагадалі нашаму мядзведзіку, што час адпраўляцца ў спячку. А ён і не думае спаць. Таму і вырашыў адправіць спаць кагосьці замест сябе. Вось яно што. А перад сваякамі-мішкамі адчытацца, што ён выхаваны мядзведзік своечасова ў спячку адправіўся. Ой, так, моя спячка адмяняецца. А ты, Топа, калі не можаш выканаць нейкую справу, сумленна скажы, чаму не можаш з ёй справіцца. А не выдумывай розныя хітрыкі. Эх вы! Калі ты скажаш, што ў цябе спраў многа, і камп'ютарны турнір, і трэніроўкі па хакеі, і дзень нараджэння Тимофея, яны зразумеюць. Да і калыхан ты да вясны не можаш пакінуць. Эх, ну добра. Набяруся смелости и так и скажу. А замест спячкі можаш паабяцаць сваякам, што кожны вечар пасля мультфільма будзеш адпраўляцца ў ложак. Тады давайте зараз и поглядим мультфильм. Ой, а зараз час отправляться спать. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі.